Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, музычная рубрыка «Такога вы не чулі», Маша Калеснікава пры мікрафоне. Сёння я вам прадстаўлю зусім новую музычную калабарацыю, новы дуэт, новая творчая адзінка Валерыя Дэлія і саунд-прадзюсер Андрэй Бінга. І гэта Куб Дэле. Прывітанне. Прывітанне. Привет. Куб Дэле. Чаму менавіта так? Название имеет для меня очень большой смысл, потому что, но я прямо ждала, что кто-нибудь меня спросит, но почти никто не спрашивал. О, То есть, серьезно? Да. Мне просто падабаецца куб, ну гэта ўвогуле класная фігура, і слова такое класнае. И слово классное. И вообще, я хотела вначале быть я Куб Деле, но потом решила Куб Деле все-таки стать, потому что это красиво выглядит, когда написано одно за другим. Вот. Ну а смысл такой, что мне очень нравится моя фамилия. Без лишней скромности, мне кажется, что она очень крутая, но как бы эта фамилия, это фамилия моего отца. И со всем уважением к нему я бы хотела, так сказать, не только ее сделать мировой, так сказать, всемирно знаменитой, но и как бы показать тот факт, что все-таки в основном то, что у меня сейчас есть, и то, что, ну, в музыкальном плане, в личностном плане, это заслуга моей мамы. И поэтому я взяла слог из ее девичьей фамилии, который звучит как Якубенок, вот, и стала Кубделе ее. Вот. Слухай, ну прикольно. Такая цэлая канцэпцыя. А як вось гэты куб Дэле адлюстроўваецца ў музыцы? Ну, во-первых, мне кажется, что это такое более экспериментальное какое-то, хотела сказать музло, экспериментальная музыка, и она немножко более электронная, и, в общем, мне кажется, она очень такая моя. Вот. Мгм. Ну, я думаю, што ўсе пазналі Леру. Гэта Валерыя Дэле, тая самая з гурта Дзе-3, лідар-вакаліст і аўтар песень. Наколькі ты, як сказаць, падзялілася у дадзеным выпадку, так, наколькі гэта лёгка пісаць матэрыял сюды для электроннага праекту і працягваць яшчэ і, ну, я ж ведаю, што ты шмат пішаш? Мгм. Это очень легко. Я просто сразу вижу, что как бы подходит для D3, а что не подходит для D3, если оно точно no, или я хочу сохранить конкретно концепцию, которую только я решила, что вот это так будет, или мы с Андреем решили, что так будет, и вот она останется, то это будет для Куб. Як вы знайшлі адзін аднаго? О. Ого, я отвечу на вопрос, да? Да, ну давай. Группа D3, нужен был продюсер, появился я. И потом мы с Лерой нашли коннект. У Леры были песни, которые она хотела выпускать отдельно. И вот я, собственно, делаю эти песни теперь. Но у нас пока есть только один трек, мы делали его очень долго. Сегодня вы его услышите. Но будет обязательно еще. Класна, то бок у нас сёння сапраўды прэм'ера. Так. Да. Ну давайте яго і паслухаем, «Джангл». Давайте. Мгм. Мгм. Такога вы не чулі. Куб Дэле зараз на Еўрарадыё. Oh, we're entering the jungle, so you better keep quiet, kid. You heard that? Mamba waiting under your feet. You well equipped, looking tough in your brand new boots. You're confident. You do the 1, 2, 3 steps, and here it begins. Ah. And here it begins. Oh. So you're wondering now, why have you left your home? Your dialogue, swollen blankets, and mama asking would you eat more. You wanted adventure, step out of your zone. Say you better shut up and keep moving on. Moving on. Oh. Sweep off reckons from your head. Oh. How has it come so far? Trace through your fresh scars. Don't you leave it dry your heart till your armor play your skin. Well, a child you will living. Pull yourself together, kid. You're in the beginning of the way. You don't have to be a warrior if you wanna write your own scenario. So don't you listen to the little voice in your ears, urging you to come around, zooming in your face, telling you to go home, telling you to bear no more, telling you to go home, telling you to bear no more, telling you to go home, telling you to bear no more, telling you have to go home, telling you have to go home. Ooh, I mentis aka sane. Ooh, I mentis aka sane. Ooh, I mentis aka sane. Ooh, sane, sane, sane. Ay, ooh, ay, ah, mentis aka sane. Ooh, ay, ah, mentis aka sane. Ooh, ay, ah, mentis aka sane. Ooh. Клас! Гэта Куб Дэле. Мы сёння прэзентуем гэты цудоўны дуэт на хвалях Еўрарадыё ў музычнай рубрыцы «Такога вы не чулі». Валерыя Дэле і Андрей Бінго. Саунд-прадзюсер сёння нашыя госці. Слухайце, пра што будзе ваша музыка? То бок вы ўжо нейкую такую генеральную лінію стварылі? Наша музыка, вось яна ў гэтай лініі і... Мы ж дамовіліся, што да. Ну, добра. Наша музыка, яна ў гэтай лініі і застаецца, таму што мы... як мне здаецца, мы абодва людзі такія трохі меланхалічны. І таму наша музыка таксама, яна заўсёды трошкі сумная і трошкі агрэсіўна сумная. Я не ведаю, чаму. Я пакуль агрэсіі не заўважыла, мне падалося ўвогуле такі лайт, і пад яе можна рухацца прыгожа. Можна прыгожа. Можна не прыгожа таксама. Ну, так. Тут ужо як хто хоча. Як ты лічыш, Андрей? Нашу музыку? Не знаю, мне всегда хотелось просто делать музыку с красивой девушкой. Е! Вось яна, галоўная прычына. Дзякуй, Андрей. Дзякуй, Андрей. То есть, Пришел час. Это такое сочетание какого-то хип-хопа, да, немного электронной музыки, и все вместе, и сверху женский вокал. Мне кажется, это круто звучит. Но вообще, в целом, вся идейное наполнение идет от Леры. В смысле, она придумает концепт-трек, о чем он будет. Мне еще просто нравится, что Лера очень серьезно подходит к тексту и смыслу. То есть это реально таких песен с таким смыслом их немного. Поэтому мне это тоже очень нравится. То есть обычно мы слышим про любовь, расставание или про то, как классно проводить время, а здесь есть некая философская какая-то подача, и меня это тоже мотивирует, вдохновляет делать вместе музыку. Я не на тот как будто вопрос ответил. Не, Ну, всё. мне всё зразумела. Класс. Класс. То бок будем по философии крыху. Ну, слегка, слегка, да. Слегка. Мне здаецца, што не, але ты часам гаворыш, што табе падабаюцца простыя трэкі. І часам Андрей говорит, можна папрасцей, калі ласка, трошкі прасцей. Вось. Але мы працуем над тым, каб гэта было проста і складана. Як удзельнікі гурта Ді3 адрэагавалі на тое, што ты ідзеш у такое яшчэ і сольнае плаванне паралельна? Яны падтрымалі, яны нават калі мы ім давалі паслухаць песню, я была ўпэўнена, што гэта зусім не той стыль, які можа спадабацца ім, але яны сказалі, клёва, нормас. Вось, таму у мяне ёсць падтрымка маіх калег і сяброў. Класна. На што вы разлічваеце з гэтым праектам? Вы ўжо прыдумалі сваю схему прасоўвання? Окей. Гэта просто, гэта мой боль, таму что я разумею, что асабліва калі ты сольны артыст, табе трэба займацца гэтым, і кожны музыка зараз гэта з аднаго боку артыст, з іншага боку маркетолог, і розніца у тым. Ну і часта тыя артысты, якія вельмі добрыя артысты, але вельмі благія маркетолагі, яны, на жаль, не знаходзяць нікога, таму што табе музыкі вельмі, вельмі шмат, і табе трэба зрабіць так, каб людзі яе слухалі, і гэта супер цяжка. І таму я гляджу всякія відосы, як забусціць твой інстаграм, калі ты музыка, што трэба рабіць, каму трэба пісаць, тра-та-та, тра-та-та. Я працую над гэтым, але гэта непросто. Слухай, ну у D3, здаецца, таксама вы самі прасоўваеце сябе. Ну так, збольшага так, але ў D3 там таксама спачатку нам памагалі людзі, то есть там былі у Юры сябры, якія былі СММшчыкі, яны штосьці там рабілі і дапамагалі, і вось інтэрв'ю, тра-та-та. Вось, а мне трохі цяжэй. Але з іншага боку, гэты фармат дуэта, ён больш мабільны, праўда? Так, менавіта так. І таксама я больш хачу ўсё ж таки арыентавацца на Еўропу і так, таму што ўсё ж таки мне вельмі падабаецца пісаць на ангельскай мове. Вось вельмі падабаецца ангельская, беларуская, ангельская, беларуская, і таму я разумею, што у СНГ, у СНД, на ўсей гэтай тэрыторыі англамоўныя артысты местныя, яны нейкім чынам не вторичны, яны вось, яны не маюць і яны адчуваюцца як нешта, як нехта, хто капіруе нешта, вось такое. І таму заўсёды гэтыя вось адносіны да такіх артыстаў, я разумею, што вось ёсць такое, што не клёва, клёва, добра, што гэта нашы, добра, але мы лепей паслухаем іх. Вось, і гэта не прикольно. Таму ты думаеш, на захадзе будуць слухаць беларускамоўныя, ой, божа, англамоўных беларусаў? Я разумею, што на захадзе іх яшчэ больш, гэтых музыкаў, тра-та-та, але я буду адной з многіх, а не той, хто паўтарае іх і робіць трохі горш за іх. Я змагу рабіць тое, што я хачу, я буду просто адной з велічэзнай канкурэнтнай гэтай всей асяроддзя гэтага музыкаў. Вы ўжо сабе план такі намецілі, вось, напрыклад, там хутка выпусціце сінгл нейкі, які такі дэбютны, да, потым зараз лета будзе, ну зараз, конечно, такое лета вельмі умоўнае, таму што відаць, музыкам давядзецца, не ведаю, тут выступаць максимум на балконе. На балконе у сябе, ну. Ну, ты откажешь. Да, мы выпускаем сингл уже через несколько дней, мне кажется, да? О, гэта складаней, чым здавалася на першы погляд, таму Гэта будзе джангл. Гэта будзе джангл, і я гэта раблю таксама сама праз дыстрыб'ютараў, і ў іх таксама з-за гэтай усей сітуацыі вельмі вялікі поток людзей, якія хочуць публікаваць музыку, і таму тое, што павінна было заняць можа адзін тыдзень, яно ўжо займае можа 2,5. Я не ведаю, калі гэта скончыцца, я не ведаю, калі дакладна ён будзе вось уже ва ўсіх пляцоўках і гэтак далей, але спадзяемся, што праз некалькі дзён, да. Да. Ну, на балконе таксама, в принципе, можна сыграць Так? прэзентацыю. Ну да, в текущих там по видео онлайн, мне кажется, можно, почему нет? У нас, правда, видите, только один трек пока есть. Але другія таксама пішуцца? Конечно, пишется. Пішуцца, пішуцца. Слухайце, ну многія кажуць, што, маўляў, вось гэты час, так, карантынны, самаізаляцыі дае шмат рэсурса на тое, каб ствараць нешта новае. Вось вам ён як дапамог? Вы ім скарысталіся ці у вас, в прынцыпе, все так, як заўсёды ў жыцці? По мне так вот все так же. Я честно скажу, иногда даже кажется, что лучше, знаете. Потому что вот я, например, работаю на работе офисной, да, и меня перевели на удаленку, я вот сижу один, делаю эту работу. Когда мне хочется, делаю музыку. Классно. Людей на улице меньше. Мне нравится, когда спокойно. Вот. Поэтому, ну, каких-то плюсы я тоже вижу. Ну, а в плане творческой энергии, ну да, просто что теперь можно находиться дома, можно всегда поделать музыку, это круто. Я так и делаю. Вот. Круто. У Андрэя, дарэчы, калісьці выходзіць EP, вось, і ён яго таксама дароблівае, і так, гэта таксама вельмі доўгі праект. Расскажи. Да, у меня и на самом деле есть очень много треков, которые у меня есть на компьютере, и их все знают хорошо мои друзья. Вот, но я все время долго тяну с тем, чтобы их выпустить, потому что, как и множество музыкантов, есть этот некий перфекционизм, который ты хочешь достичь, и пока ты его достигаешь, уже выходишь на новый уровень, и те треки становятся неактуальны, и ты находишься в таком круговороте просто. Вот, но рано или... Короче, этим летом точно все будет. Вот, вы услышите пару классных инструментальных треков от меня. Вообще, если что, есть EP, у меня вышедшая на лейбле Melody Soul американском года 4 назад. Это спокойный chill-hop, lo-fi, хип-хоп. Милости прошу зацените. Працы? Да, для працы само то будет. Класна. Клас. Ну вось, а гэты перфекцыянізм, гэта, ну, реально я хочу зрабіць аб'яву для ўсіх маладых музыкаў: калі ласка, публікуйце і рэлізьце свае трэкі вельмі скора, таму што гэта дакладна так: калі праходзіць год, я ўжо паю трохі лепш, чым тады, і значна лепш, чым, напрыклад, 2 года таму альбо 3 года таму, і разуменне музыкі ў мяне лепшае, але тыя трэкі яшчэ не рэлізнуты, і я ўжо не хочу іх рэлізіць, яны такія вось. І вось гэта трэкі вельмі хутка губляюць сваю актуальнасць, таму рэлізьце, нават калі вы самі бачыце, што гэта не перфект. Класна, слухайце, дзякуй вам вялікі, у нас ужо ўсё. Мы сёння прэзентавалі новы праект Куб Дэле, Валерыя Дэле і саунд-прадзюсер Андрей Бінго. Неўзабаве выйдзе сінгл «Джангл», які мы сёння паслухалі, так што чакайце і сачыце за гэтым гуртом і дуэтам у соцсетках. Дзякуй, Маша. Дзякуй вам. Спасибо. Шчасліва.